Прывітанне сябры, і мяне завуць Леся Руднік, з вами Цэнтр новых ідэй. І сёння мы адкрываем нашу трэцюю за гэты год канферэнцыю Reshape 2021. І гэтым разам у нас будзе 4 розныя панелі. Вы можете з імі пазнаёміцца на нашым сайце reshape.by. Там у нас будуць розныя зорныя спікеры. А пачынаем нашу чарговую канферэнцыю ў гэтым годзе. Мы з размовы з гэтымі двума выдатнымі спікерамі. Гэта Кірыл Волошин, сузаснавальнік Тутбай, і гэта Настасья Роуда, дырэктарка нашай Нівы. І па вашых водгуках мы зразумелі, што вам больш падабаецца фармат жывы, калі мы знаходзімся ў студыі. Таму сёння мы з нашымі спікерамі сустрэліся зноў фізічна. Калі вам падабаецца такі фармат, вы можете падтрымаць нас, падпісаўшыся на YouTube. Калі вы наш фанат уже доўгі час, вы можете падтрымаць нас у Патреоне. Альбо проста падзяліцца гэтым відэа, калі яно вам спадабаецца. І сёння мы будзем размаўляць пра тое, што здарылася з беларускай журналістыкай, як на яе паўплываў палітычны крызіс. І таксама абмяркуем шмат іншых пытанняў. І хочацца пачаць, напэўна, з апісання сітуацыі. Таго што адбылося за апошні год. Калі б вас папрасілі апісаць змены ў беларускай журналістыцы за апошні год, як бы вы гэта зрабілі? Коротко, Кирилл. Ну, если я не ограничен в количестве слов, условно говоря, да, объясняя ситуацию, то, наверное, это можно было бы объяснить одним абзацем. По сути, разгромлена практически вся независимая журналистика, все независимые СМИ, заблокированы сотнями сайты, заблокированы сотнями телеграм-каналы. Более 30 журналистов находятся за решеткой. Более 400 случаев нарушения прав журналистов было зафиксировано. Только в 2020 году, в 2021 мы не берем, уже особо некого было. Не у кого было нарушать эти права. И более 500 случаев, по-моему, задержания. Я могу перепутать цифры, но это речь идет на сотни. Ну і як вам падаецца ўвогуле тэндэнцыя да чаго гэта? Это пагаршэнне гэтай рэпрэсіі, што гэта ўвогуле значыць? Ну, это значит, что, по сути, не остается у власти ни нормального зеркала, я имею в виду не сайт зеркала, а источников нормального, адекватного, не лизоблюдского, а реального фидбэка жителей любой политической ориентации, значит, на действия властей, с одной стороны, и с другой стороны, собственно, даже если власть предпринимает какие-то позитивные шаги, предположим, то сторонники демократических перемен или там, либералы вряд ли об этом когда-либо и как-нибудь узнают, поскольку они не являются ни зрителями условного БТ, ни читателями Совдепа, ни ничего подобного. Поэтому я думаю, что доверие к власти, благодаря вот этим действиям, ну, оно само по себе снизилось из-за, в общем, совершенно невоспроизводимого, наверное, в других демократических относительно странах уровня. И во-вторых, оно снизилось и будет продолжать снижаться, в том числе вот по мною названным причинам, потому что негде людям брать, собственно, даже позитивную информацию о происходящем в стране. Дякую, Кирилл. Настасья, скажите, бачыш ты некі пазітыў у тым, што здарылася з беларускай журналістыкай? Можа быць, гэта закаліла журналістаў, можа быць, людзі навучыліся лепш разбірацца ў інфармацыі і тым, што такое якасная журналістыка ці кепская журналістыка. Што пазітыўнага ты бачыш у гэтай хвалі рэпрэсій? Так, я адкажу на гэтае пытанне, але хочу яшчэ дадаць да таго, што раней сказаў Кірыл. Увогуле, за апошні год мы назіралі, як крок за крокам звужаецца свабода слова ў Беларусі і свабода журналістаў у тым, што яны робяць. І калі там некаторыя журналісты, некаторыя медыі былі разгромленыя на пачатку ўсяго, то хтосьці, там, вот, як наша Ніва, напрыклад, мы дажылі да ліпеня 2021 года,
гэта ўжо даволі шмат. То бок мы амаль цэлы год пратрымаліся пасля той сітуацыі пастаянных рэпрэсій супраць журналістаў. Калі спачатку там блакіравалі некаторыя сайты, але яны працягвалі працаваць. Грамілі некаторыя рэдакцыі, некаторыя. Так, гэта не было тэндэнцыі. Але ўсё гэта працягвалася цэлы год. І мы дайшлі да таго, што апошні кейс з камсамольскай праўдай, калі рэдакцыю разграмілі за тое, што адзін з журналістаў просто зрабіў сваю работу, то бок са сваякамі забойцаў, любых, каго заўгодна. Журналісты размаўлялі заўсёды. І, канешне, калі, напрыклад, пагаварыць з маці чалавека, які забіў кагосьці, канешне, маці пра свайго роднага сына не можа сказаць штосьці іншае, як я ведаю яго як хорошага чалавека, да? Альбо там сваякі, альбо сябры. Гэта нармальна. А зараз мы бачым, што за тое, што хтосьці называе кагосьці добрым чалавекам, журналіста садзяць у турму, нібыта, што ён апраўдвае тэрарызм. Гэта абсурд, і гэта тое, у чым мы зараз жывём. І самая вялікая праблема журналістыкі зараз тое, што мы не можам працаваць унутры краіны, тое, што нас выгналі за яе межы. І зараз адзіная крыніца інфармацыі для нас гэта нашы чытачы, таму што журналістыка знаходзіцца ў падполлі. Мы не можам прыйсці кудысьці і сказаць, што я там журналіст, я хочу даць мне інфармацыю, альбо там паздымаць штосьці на плошчы, таму што мы адразу паедзем ва ўчастак. Так, нас забяруць і пасадзяць на суткі, нас садзілі на пачатку, на 3 сутак, пасля на 15, пасля на месяц. А зараз мы бачым, што таго, каго забіраюць, садзяць ужо па крымінальных справах. Вот зараз двое нашых калег, галоўны рэдактар Егор Марцінович і кіраўнік аддзела рэкламы і маркетынгу Андрэй Скурко, вось яны ўжо з 8 ліпеня заходзяцца за кратамі за тое, што яны журналісты нашай Нівы. Іначай гэта не назваць. Тут баюцца, ужо колькі месяцаў сядзяць за кратамі. Журналіст камсамолкі, вот апошні кейс. Прэс-клубаўцы колькі часу правялі за кратамі, толькі недаўна яны выйшлі на свабоду. Все гэта, канешне, абсурдная сітуацыя, якая паказвае, што журналістыка ў краіне знішчаная. Зараз у нас засталася дазволеная ў краіне прапаганда альбо журналістыка лайфстайл. Калі ты загаджаешся, што ты не будзеш нічога пісаць пра палітыку, ты можаш жыць, гэта окей, прымальны варыянт. Але гэта не ёсць журналістыкай той, которая патрэбная зараз нашым людзям. Таму што ў 2020 годзе мы зразумелі, што акурат журналістыка грамадская, палітычная, патрэбная народу, і тое, чаго яны зараз ад нас чакаюць людзі, которые увесь час знаходзяцца ў страху, людзі, которые застаюцца ў краіне, ім патрэбная нармальная незалежная журналістыка, аб'ектыўная. Гэта глупства думаць, што людзі, которые пересталі чытаць незалежныя СМІ з-за таго, што цяпер трэба ўключаць VPN, каб гэта зрабіць, пачнуць чытаць савецкую Беларусію, так? Альбо глядзець СТБ, альбо глядзець БТ. Калі яны раней яе не чыталі, калі раней яны не глядзелі гэтай тэлебачанні, яны не будуць гэта рабіць зараз, што б не рабілі ўлады. І зараз самая вялікая рызыка гэта тое, што людзі, которые чыталі незалежныя беларускія рэсурсы і зараз не маюць там тэхнічнай магчымасці пераадольваць гэтыя бар'еры, якія штораз ставіць перад намі дзяржава, гэтыя людзі хутчэй за ўсё пойдуць на расійскія рэсурсы. І гэта самая вялікая зараз небяспека, калі людзі сыдуць з беларускай прасторы інфармацыйнай і пачнуць жыць праблемамі Расіі. І гэта пагражае там далейшай інтэграцыі і таму, да чаго яна, ў прынцыпе, можа прывесці. А з пазітыўнага я б хацела адзначыць тое, што 2020 год паказаў, наколькі беларусы, ў прынцыпе, крэатыўныя. Наколькі пратэстоўцы былі крэатыўныя, калі там штосьці адно забаранялі, напрыклад, там, не знаю, выходзіць нельга было, сядалі на ровары і розныя шляхі шукалі, што яшчэ можна рабіць. І гэта ўсё паслядоўна забаранялі, так і журналісты. Калі там нам ставілі адзін бар'ер, нельга, не знаю, нельга асвятляць пратэсты ў камізэльках прэса, таму што цябе будуць забіраць. Окей, мы будзем прыкідвацца, што мы нібыта выйшлі просто дэманстранты, просто каб працягваць рабіць сваю работу. І так штораз мы прыдумлялі, як абысці чарговую перашкоду. Да? Нам забаранілі праводзіць, напрыклад, там апытанкі і пытацца, за каго вы будзеце галасаваць на выбарах, таму што ў інтэрнэце ніхто не хацеў галасаваць за Лукашэнку, так здарылася, і уладам гэта не спадабалася. І што рабілі пасля журналісты? Прыдумлялі какие-то там іконкі, карцінкі, сімвалы, асацыяцыі, каб зрабіць такое пытанне і паказаць, што ну вот, нам нельга пытацца наўпрост, давайте будзем пытацца вось так. Таму мы ўвесь час спрабавалі сябе захаваць, і гэта нас рухала наперад.
І тое, што зараз беларуская журналістыка, нягледзячы на тое, што цэлы год нас спрабавалі знішчыць, все яшчэ жывая і яна развіваецца, нягледзячы на тое, што мы зараз пераважна знаходзімся ў замежжы, на жаль. Гэта, канешне, вялікае дасягненне, і зараз мы гаворым ужо не пра захаванне там асобных рэдакцыях, а захаванне кампетэнцый журналісцкіх і за тое, каб журналісты заставаліся ў гэтай прафесіі, тому што, канешне, там хадзіць пад кулямі не кожны можа, не кожны хоча, не кожны гатовы. І многія проста сыходзяць з прафесіі, ідуць, не знаю, развозіць піцу, не знаю, у IT-кампаніі работаць у HR-ам. Чаму не, да? Большыя грошы, менш праблемаў. Таму зараз мы ўсе знаходзімся пад пагрозай крымінальнай адказнасці, і гэта вялікі маральны выбар заставацца альбо сыходзіць. І, канешне, нельга абурацца альбо нельга асуджаць людзей, которые сыходзяць, тому што ясна, што гэта агромны ціск, агромныя рызыкі і агромная адказнасць. І можна толькі дзякаваць кожнаму журналісту, які застаецца ў прафесіі, нягледзячы на вось гэта ўсё. Я бы тогда добавил, я прошу прощения, что относительно России, во-первых, там тоже уже особо не на что осталось смотреть. Да, там тоже чайник закипает, они бегут в припрыжку по уровню репрессий и давлению на СМИ. За Белоруссию, по сути, осталось там «Эхо Москвы», условная новая, да, которая как раз на днях получила Нобелевскую премию. По сути, да, мира причем. Новая газета. Да, это новая газета, да, «Эхо Москвы», «Дождь», там, «Худо-бедно Медуза», и то там большая часть из них, из названных даже, и, наверное, десятки неназванных признаны. Кто иностранными агентами, кто вообще нежелательными какими-то элементами, да. Вот, соответственно, там тоже, на самом деле, становится все меньше и меньше чего читать. И забавный факт, наверное, не все знают, что тот самый Владимир Соловьев является, значит, руководителем журналистской организации, главной российской. Вот. И я бы хотел тоже добавить относительно смелых людей, которые остаются в журналистике, и, может быть, тоже смелых, но уже немножко разочаровавшихся уходящих, что, к сожалению, на мой взгляд, им не факт, что вырастет смена. В том смысле, что если репрессии и давление на прессу продолжатся годами, там даже вот 3-4 года, то считайте, это весь поток журналистов, он, ну, я думаю, вряд ли многие из них захотят идти на, опять же, упомянутый БТ или на Совбелку, или писать про котиков и модных минчан. Поэтому мы просто потеряем, выпадет кусок будущих журналистов. Ну, а калі вяртацца да таго, што Настасья ўжо казала, крыху закранала пра прапаганду. Вот адзін з магчымых сцэнароў гэта тое, што журналісты згубяць цікаўнасць да прафесіі. А калі паглядзець на гэта з боку аўдыторыі, ці можна рэальна думаць, што беларуская прапаганда набірае моц, і пра тое, што людзі, якія раней звярталіся да незалежных СМІ, рэальна могуць у нейкі час пачаць пераходзіць на ресурсы прапаганды. Просто вось для мяне гэта гучыць зусім нелагічна. Да нет, конечно, а кто говорит, что это происходит, кроме представителей пропаганды. Вот. Даже в советские времена, условно говоря, можно было слушать радио «Свободу» с помехами, да? Был сам издат. Да, там, к развалу Советского Союза было более 300 еженедельных изданий, если я не ошибаюсь. Да? То есть достаточно значительные цифры для, в общем, достаточно закрытой страны. Вот. И, образно говоря, если вы не приемлете то, что, в общем, несется из утюгов, да, из пропагандистских ресурсов, то отсутствие нормальной информации вряд ли вас туда повернет. Потому что как раз-таки, на мой взгляд, ну, журналистику, да, прессу не зря называют четвертой властью. То есть, по сути, четвертая власть в нормальной стране, она в каком-то смысле уравновешивает действия первой, второй, третьей, да, законодательной, правовой, исполнительной, собственно, те власти, которые показали себя довольно с неудачной стороны, скажем так, и что уж про 2020 год говорить, да, во все остальные годы. Вот. И теперь, когда вот эти, по сути, балансы, да, в виде
нормальных независимых СМИ исчезли, вот, то пропагандисты, которые, в общем, никак на этих весах, по большому счету, да, не влияли на ситуацию, вот они, мне кажется, как раз потеряли берега и, значит, совершенно, мне кажется, вопреки тому, что написано и в законе о СМИ, и в Конституции, да, там нет в большинстве случаев ни морали, ни журналистской этики. Идет монополизация СМИ государством, да, это тоже запрещено по закону о СМИ, о Конституции. Ну, то есть это все идет совершенно вразрез с законом. Это то, что оттуда несется, оно, конечно, ни одному, мне кажется, нормальному человеку вот, просто не может зайти. Поэтому я вот на 100% уверен, что никто, условно говоря, потеряв Тутбай, в каком-то смысле потеряв доступ к нашей Ниве или там еще куда-то, не переключается, да, с этого канала на СТВ или Совбелку. Скорее всего, они уходят там, в условную нехту, вот, или просто на самом деле перестают читать или начинают читать меньше новостей, меньше информации, потому что я много этого слышу, что ничего нового, собственно, особенно и не прочитаешь. Да? Мы узнаем, что достойные, честные, хорошие люди, оказываются фашисты, вот, что люди, которые поступают недостойно, беззаконно, как раз герои и спасатели. Вот. И каждый день это читать нет нужды, поэтому, повторю, закончу, извините, если длинная мысль, да, я думаю, что часть просто перестают читать, они устали от этой повестки, пришла уже и апатия, пришла уже и осень, вот, и нет сил терпеть год, ну, в том числе это в своей голове, да, видеть, ну, через чтение. А часть просто ушла на телеграм-каналы, на Фейсбуке, на блогеров, я не знаю, на YouTube, еще куда-то. Я ще ремарку додам. У мяне, конечно, вялікае пытанне, каго сваёй мэтавай аўдыторыі лічаць прапагандысты. Таму што калі пачытаць жоўтыя слівы, прабачце, тая мова, якой гэта напісана, яна проста яна ўводзіць у ступар. Я не ведаю людзей, якія размаўляюць такой мовай. І ў мяне пытанне, для каго яны гэта робяць? Хто гатовы у таким варианте, в таком формате эту информацию споживать? Ну, вы посмотрите количество подписчиков, их, мягко говоря, немного. Во-вторых, я думаю, добрая половина – это как раз адекватные журналисты, обычные люди, которые зачем-то, как это, пробуют да, лепешку говна вот так пальчиком, она там теплая, она не подсохла ли еще. Вот, то есть там реально людей не очень много. А аудитория, я думаю, что я могу ответить, пардон, ну, если я как это, добросовестно заблуждаюсь, это люди со сниженным интеллектом, целевой аудитории. Это люди, которые настроены радикально как раз, да, в отличие от большинства продемократических, значит, участников медиа. Да, это люди, которым, ну, просто надо показывать направление, кого ненавидеть. Да, и эти люди с удовольствием, я думаю, такую информацию употребляют, потому что говорят, вот сегодня ненавидим этого, через час ненавидит этого, скорее всего, к вечеру будет ненавидеть в очередной раз нас с вами. Вот, то есть им хорошо. Просто гэтая мова, яна цяпер застаецца не толькі ў тэлеграме, яна качуе і ў тэлебачанні. Там, каб з тэлеэкрана гэта транслявалася, ну гэта шок. Я не знаю, год таму яшчэ такога нельга было ўявіць. І яны крок за крокам ідуць да такой вот мовы вайны. Просто кожны дзень ужо з экрана просто ідуць абразы. Абразы вот у эфіры нацыянальнага канала ад людзей, которых узнагароджваюць медалямі. Просто гэта, я не знаю, краіна, ну, ситуация абсурду. А вы не думаете, что... Простите, ради бога, от руководителя Государственного союза журналистов, зато вы узнаете, что, оказывается, ужасно аморально себя и как-то, значит, неэтично вела себя «Комсомольская правда» в Беларуси. Да. Вот, а все, что на БТ или СТВ, значит, или то, что пишет Совбелка, это, значит, морально, это по этике, это можно.
Мне здаецца, вельмі важная думка была ў Кірыла пра тое, што зараз дзяржава знішчае тыя медыа, которые давалі адчуванне таго, што рэальна адбываецца ў краіне. Таму што у нас знішчаная незалежная сацыялогія. Увогуле вельмі цяжка зразумець, якая інфармацыя трапляе у кабінеты важных чыноўнікаў і што яны, паводле чаго яны пасля прымаюць рашэнні, які ўплываюць на жыццё мільёнаў людзей. І гэта катастрофа, якая і так у нас была агромная разрыў паміж тым, што мы бачылі па тэлебачанні, якія рашэнні прымаліся, і паміж тым, што мы паказвалі як жыццё рэальных людзей. А зараз гэты разрыў можа толькі павялічвацца бясконца. У нас і так ужо дзве паралельныя рэальнасці. А як яна будзе далей, увогуле цяжка прадказаць. А вы не думаеце, што гэта аўдыторыя гэтых прапагандысцкіх СМІ, гэта ў тым ліку вы, беларускія дэмакратычныя сілы, якія знаходзяцца за мяжой, любыя людзі, якія выступаюць там супраць рэжыму, ці не падтрымліваюць яго, проста каб з іх боку паказаць, што вось мы тут і мы гатовыя там змагацца. То бок гэта тое, што ты казала пра варожасць, да? І мне падаецца, што это можа быць у тым ліку рэсурс скіраваны менавіта на умоўнага ворага. Так, можа быць застрашыць, задэмаралізаваць, раздзяліць, нейкім чынам паўплываць на наступныя крокі, таму што там рэальна можна, калі сачыць за гэтым, счытаць якое-небудзь пасланне, да каго прыйдуць заўтра, хто цяпер у нас там вораг народа, каму лепш не ехаць у Беларусь, альбо каму лепш не летаць над Беларусю. Таму да. Добра, цікавыя развагі, але зараз ёсць яшчэ такая тэма, пра якую я хацела пагаварыць, і, дарэчы, ты, Настасія, яе ўжо закранала. Але, мабыць, папрашу Кірыла спачатку адказаць, паразважаць на эту тэму. Зараз ёсць пэўнае, таксама вот вы ўзгадвалі, што людзі сыходзяць і глядзяць блогераў. Напрыклад, таго ж Нехту ці там сыходзяць на іншых YouTube-блогераў. Вот пытанне такое, дзе знаходзіцца эта мяжа паміж журналістыкай і блогерствам. То бок, калі блогер можа выказваць сваю персанальную пазіцыю, журналіст, у прынцыпе, таксама гэта робіць, але праз пэўную прызму і праз пэўныя стандарты і этыку. Дзе мяжа для блогераў? Слушайте, мне кажется, что немножко ответ в вопросе. Есть действительно журналистские стандарты, да, редакционные политики и прочие штуки. Вот. И блогер может себе позволить не давать мнение второй стороны, да, за что в том числе сейчас там ругают, например, «Зеркало», которое дает иногда, да, вторую сторону. Блогер может себе позволить, опять же, смотреть узко, да, и высказывать исключительно свое мнение в том свете, как он видит этот вопрос, да, не исследуя его детально. Блогер, опять же, в большинстве случаев, мне кажется, они уже не находятся в Беларуси, да, он тоже не имеет возможности верифицировать информацию, факты. То есть это, наверное, часто могут быть действительно фейки. Вот. Пресса же, или там СМИ, медиа, вот, они в каком-то смысле несут ответственность перед читателем, да, как это, в благородном свете, да, если это говорить, за предоставляемую информацию, и они не гонятся в большинстве случаев, не гонятся за жареными фактами для того, чтобы там, не знаю, кликбейтить, да, получать побольше трафика. Вот, мне кажется, в этом разница. Ну и, конечно, все-таки большинство блогеров — это аудитория гораздо более узкая, чем, ну, по крайней мере, те медиа, и наша Нива, и Тутбай, да и там еще 6 десятков, да, Куку, на слуху и так далее. Это совершенно, ну, кроме, может быть, там, Малины, я не знаю, да, это совершенно другой уровень периодичности, и это совершенно другой охват аудитории. Настасія, ти ведеш передачу таксама беларускамоўную на Ютубе. Можаш ти вот неяк як і журналістка, і ў пэўным плане блогер з Ютуб-перадачай паразважаць вот над тым, як ты асабіста акрэсліваеш свае межы як блогер і як журналіст? Ці адчуваеш, што ты
можа быць, больш адказныя, чым іншыя блогеры, калі ты глядзіш іншых блогераў? Я, до речі, скажу, що у своїй програмі «Ток» я застаюся акурат журналісткай, і за гэта часам мяне крытыкуюць. Маўляў, дзе ваше меркаванне, Настасья, чаму вы просто задаеце пытанне, што-то вы слабаватая журналістка, не можете пагаварыць, падтрымаць гутарку з героем. Но я тлумачу, тому што я журналіст. Я раблю журналісцкія інтэрв'ю. То бок я застаюся збоку і раскрываю героя. У блогераў і у палітыкаў, і відэапалітыкі цяпер робяць і становяцца паралельнай палітыкамі і блогерамі, і ў іх ёсць перада мной перавага ў тым, што яны запрашаюць герояў і транслююць як бы і сваю пазіцыю, і пазіцыю героя. А я у сваіх інтэрв'ю застаюся без свайго ўласнага меркавання, то бок часам я магу штосьці там пракаментаваць, але часам я не магу, тому што я так ці іначай застаюся журналістам нашай Нівы і ў першую чаргу журналістам. Таму я мушу себе стрымліваць. Таму назваць мяне блогерам наўрад ці пакуль што можна. Напэўна, калі б я там сапраўды сышла са звычайнай традыцыйнай журналістыкі, пайшла б там толькі ў YouTube рабіць свае праекты, магчыма, гэта б было больш заўважна. У прынцыпе, кажучы пра блогераў, канешне, гэта стала такім фарматам года 2020, таму што людзі стаміліся ад традыцыйных фарматаў, традыцыйных жанраў, ад узважанасці, і тым больш 20-й год быў вельмі эмоцыйным ва ўсіх сэнсах, і людзям хацелася вось гэтае адлюстраванне сваіх эмоцый. Людзям хацелася чуць праўду матку тымі там словамі, которымі СМІ не можа яе даносіць. Таму што мы заўсёды застаемся узважанымі, аб'ектыўнымі, такімі менш эмоцый, больш аб'ектыўнасці. Блогеры, наадварот, яны акурат на гэтай хвалі, многія здабылі сабе папулярнасць, таму што яны там называлі рэчы сваімі імёнамі, тое, што мы, напрыклад, не можам назваць, таму што мы знаходзімся па-над схопкай. Мы не ўключаемся там у супраціў, который там мы назіралі паміж пратэстоўцамі і там сілавікамі ў 2020 годзе. Таму, да, тут, канешне, на гэтай хвалі многія выраслі. Ну, вот тое, што вялікая праблема, гэта тое, што блогеры могуць памыляцца, і далёка не ўсе гатовы несці за гэта адказнасць, паказваць свае памылкі, прызнаваць свае памылкі, абвяргаць свае ўласныя фейкі. То бок, звычайна, гэта проста транслюецца, пасля забываецца, і ідзе штосьці там далей, новае, і людзі многія ў гэта вераць, і пасля могуць свае там дзеянні неправільна, там, штосьці неправільна рабіць, прымаць не тыя рашэнні, которые былі б патрэбныя ў гэтай сітуацыі, таму што яны там абапіраліся на непраўдзівую інфармацыю. І гэта, канешне, такая вялікая праблема, таму я думаю, што традыцыйная журналістыка, яна ўсё роўна не сыдзе, таму што так ці іначай, і зараз мы гэта назіраем таксама па росквіце тэлеграм-каналаў, што ўсё ж такі тэлеграм-каналы СМІ верыфікуюць тое, што даюць там больш хуткія каналы, которые найперш абапіраюцца на аўдыторыю сваіх ботаў, на тую аўдыторыю, которая іх чытае, дасылае інфармацыю. То бок верыфікатарамі ўсё роўна застаемся мы, а блогеры на гэта не могуць там марнаваць час, альбо не ведаюць, не маюць рэсурсаў. Таму мы застаемся такім фільтрам, і ў гэтым вельмі вялікая зараз наша задача, і вельмі важна для гэтага таксама утрымаць незалежныя СМІ, таму што мы проста патонем у вале фейкаў, у вале непраўдзівай інфармацыі, пасля з гэтага ўсяго мы не выберемся. Таму што кожны будзе трансляваць сваю праўду альбо сваю няпраўду, і гэта будзе вот так ісці суцэльным потокам, і людзі будуць у гэтым губляцца. Але вот тое, пра што ты кажаш, верыфікацыя ці, скажам, такі факт-чекінг таго, што робяць блогеры, ён жа таксама адбываецца ў сацыяльных сетках. Гэта звязана з тым, што медыа проста зараз размаўляюць са сваёй аўдыторыяй праз сацыяльныя сеткі, і ў першую чаргу, напэўна, тэлеграм. І вот што рабіць тут? Як аўдыторыі, якая не бачыць гэтай мяжы паміж якаснай журналістыкай і там апініян журналістыкай, да, такой журналістыкай эмоцый, ці нават не журналістыкай, а проста фактаў, нейкіх паведамленняў, дзе як вот аўдыторыі, якую параду можна даць аўдыторыі, каб разбірацца ў тым, што такое добрыя зараз гэта тэлеграм-каналы, а не СМІ і блогеры, што такое добрыя тэлеграм-каналы, што такое кепскія, калі заўтра з'явіцца 10 новых, як гэта зразумець? Я думаю, што можна проста чытаць рознае і параўноўваць. Ну вот ёсць, напрыклад, СМІ, у СМІ там з гісторыяй, СМІ, которым людзі давяраюць шмат год, параўноўваць з
тымі тэлеграм-каналамі, і калі ёсць разуменне, што яно там не разыходзіцца, няма там абвяржэнняў паралельна ў СМІ таго, што напісалі там адны, то все окей, чытайце ўсё, чытайце то, што вам падабаецца. Але калі вы бачыце, што там хтосьці не спасылаецца на нейкую інфармацыю, напрыклад, адны ставяць пра забойства, мы не ставім, напэўна, яго, можа быць, і не было. Альбо там нейкае такое здарэнне, пра которое мы б мусілі напісаць, але мы не пішам. Напэўна, мы не пішам, таму што мы не можам гэта пацвердзіць. І магчыма, калі мы не можам гэта пацвердзіць, гэта неправда. То бок хочаце верце, хочаце не. Веры гэтаму, ну, як бы 100% няма. Таму, канешне, кожны робіць свой выбар, але я правіла паралельна з любымі тэлеграм-каналамі чытаць каналы СМІ. Кирилл, что бы вы порадили? Да нічого добавить. Добра, тады давайте перейдем яшчэ да такога пытання. Хочу абмеркаваць беларускі YouTube. Ці беларускамоўны нават YouTube. Недавно тут быў такі невялікі скандал з каналам, з вядоўцай канала «Жизнь Маліна» Нікітай Мелказёравым, такога Кирилл акурат недавно хадзіў у госці таксама. І тады Мікіта папрасіў беларуса падпісвацца на яго Instagram для таго, каб ён атрымаў больш матывацыі запісаць выпуск на беларускай мове. Урэшце рэшт выпуск на беларускай мове з'явіўся, хаця колькасць падпісантаў не вырасла да той лічбы, да якой прасіў Мікіта. І вось што цікава, я зараз адкрыла гэты выпуск, і ён набраў больш праглядаў, чым любы іншы выпуск за апошнія 2 месяцы. Вот, і ці там апошнія 10 відэа. Вот, і што вы можаце сказаць вот, на прыкладзе гэтага выпадка? Ці лічыце вы, што беларускаму Ютубу не хапае беларускай мовы? Альбо ці значыць гэта можа быць, што Мікіта Мелказёраў добрый пиарщик и просто як бы зарабіў вось на гэтым выпуску? Ну, безусловно, хороший пиарщик. И давайте не забывать все-таки, что сильно от гостя зависит статистика, правда? Ну, Латушка, мягко говоря, известен, да, и до, и после этих событий был известен, стал известен, и сейчас является интересной персоной, которая тоже много делает заявлений, поэтому как бы прекрасно, что выпуск был на белорусском языке, причем надо отдать должное, значит, Никите, который, ну, как-то, мне кажется, прекрасно справился, да, не имея опыта, в общем, я так понимаю, выучив, да, или переучив заново белорусский за полгода, за несколько месяцев. Вот, но все-таки контент тоже, или не тоже контент, все-таки всему голова. Да, не за языком люди шли смотреть, а за конкретной персоной. Настасья, ты пагаджаеш? Мы, в принципе, у нашай ніве у нас як бы, давно такія развагі былі. Мы заўсёды лічылі, што калі гэта будзе цікава, людзі будуць гэта чытаць і па-беларуску, і на якой заўгодна мове. То бок галоўны фактар гэта павінна быць грамадская значнае штосьці, што чалавек хоча прачытаць. Калі ён хоча прачытаць, паглядзець у выпадку з Ютубам, ён гэта зробіць, і гэта яму будзе нескладана. То бок гэта проста стэрэатыпнае ўяўленне, што беларусы не разумеюць беларускай мовы. Усё яны выдатна разумеюць, выдатна яны гавораць, і я, як чалавек, который ўжо шмат год у Мінску з усімі размаўляў па-беларуску ў абсалютна розных сітуацыях, я не памятаю, каб мяне хтосьці не зразумеў. Таму я думаю, што гэта не ёсць праблемай. Мікіта добры піяршчык, так, і гэта то, што ўсе чакалі, што яго атрымаецца, не атрымаецца. І тут, канешне, ён і сам, напэўна, не быў гатовы да таго, з чым сутыкнецца. У прынцыпе, як бы, гэта такія настроі грамадства, што мы павінны паважаць і любіць сваё, і не трэба з гэтага рабіць, ну, штосьці такое, як бонус. Яно, в прынцыпе, зразумелае, і, напэўна, можна было б прадказаць, што такая рэакцыя будзе ў нашым такім свеце, который становіцца больш адкрытым да рознасці, да ўсяго, і тым больш у 2021 годзе, калі беларусы зразумелі, што класна быць беларусамі, размаўляць па-беларуску, любіць сваё, там свой сцяг, свая мова і гэтак далей па спісе. Таму можна было прадказаць такую рэакцыю, ну, але у любым разе там же 2 меркаванні былі у абмеркаванні сітуацыі Мікіты. Гэта тое, што з аднаго боку, да, нібыта ён робіць беларускую мову штучнай, з іншага боку, ён
не размаўляў па-беларуска, вот зараз вывучыў беларускую мову спецыяльна і пачаў размаўляць, і больш людзей паглядзяць, яго вялікая аўдыторыя, паглядзяць відэа па-беларуску, пачне, можа быць, размаўляць па-беларуску, альбо там вот паглядзяць штосьці 2 гадзіны, ўсё ж такі там у яго звычайнае інтэрв'ю, это не так і мала у сваім жыцці. Это выдатна з іншага боку. Таму тут, канешне, дзесьці выйграў, дзесьці прайграў. Я думаю, што ў сітуацыі з Латушкам тут, канешне, асноўны фактар гэта герой, таму што ад герояў залежаць усе прагляды, людзям патрэбныя асобы, і, ў прынцыпе, можна так вот зайсці і паглядзець, хто што набірае. Там мовна за інтэрв'ю са Шрайбманам, неважна, дзе яно выйдзе, на якой мове, яно 100% набярэ сотні тысяч праглядаў, потому што у Шрайбмана вялікая аўдыторыя, гатовая спажываць яго нон-стоп у любым выглядзе. Таму, канешне, Латушка застаецца ў нас вельмі папулярным лідарам апазіцыі, там нароўні з Ціхановскай у іх рэйтынгі даволі высокія, таму ясна, што ён людзям цікавы, бо многія, я думаю, што на там свабодных дэмакратычных выбарах гатовы былі за яго галасаваць у сувязі з яго там вялікай такой публічнай палітычнай кампаніяй пасля таго, як ён сышоў з Купалаўскага. Я думаю, тут все сышлося. Ну, калі нельга зрабіць сцверджанне, што беларускаму ютубу не хапае беларускай мовы, назовіце, беларускаму ютубу іншае скажу, чаго не хапае. Ютубу не хапае беларускай мовы. То бок это тое, пра што мы вельмі даўно змагаліся з Ютубам, для таго, каб у іх была асобная каманда мадэратараў па Беларусі. Напрыклад, зараз і нас, напрыклад, нашу ніву некаторыя там звяртаюць увагу ў каментарах, што мы пішам загалоўкі па-руску. Чаму? Таму што Ютуб працуе так, што калі я напішу там загаловак свайго відэа па-беларуску, ён не будзе яго пушыць, таму што людзі ў Ютубе не набіраюць у пошуку па-беларуску гэта раз. Два, у іх няма службы мадэратараў, і, напрыклад, калі я захачу там штосьці падсвеціць рэкламай, па-беларуску гэта не пройдзе, таму што Ютуб мне напіша, выбачайце, беларуская мова Ютубам не падтрымліваецца. І, канешне, гэта катастрофа, і мы не разумеем, чым беларусы правініліся перад Ютубам, і чаму Ютуб не лічыць нас за нацыю, чаму беларускай мовы не павінны існаваць у Ютубе. Мне дзіўна, таму што можна было б нават не ствараць асобную каманду мадэратараў па Беларусі, а проста даць гэтую функцыю украінцам. Я ўпэўнена, што украінцам не было праблемы разумець беларускую мову, таму што я была ва Ўкраіне, няма ніякай праблемы з разуменнем. Калі чалавек гаворыць па-украінску, ён выдатна будзе разумець беларускую. Бок я увогуле не бачу ў гэтым праблемы. Я бачу ў гэтым нежаданне Ютуба унікаць у беларускую сітуацыю, прыкладаць нейкія намаганні для таго, каб нам дапамагчы. То бок наш рынок, ён невялікі. У нас трэба прызнаць, што там у параўнанні з рускамоўнай аўдыторыяй Ютуба беларускамоўных праектаў мізар, яны не бачаць у гэтым сэнсу. Але зноў жа тут адно за адно чіпляецца. Умоўна, калі б Ютуб стварыў беларускую каманду, можна было б там пушыць все па-беларуску, і гэта б нармальна прасоўвалася ўсімі іх інструментамі, і, магчыма, б гэта пашырала ўжыванне беларускай мовы ў Ютубе, і такім чынам, як бы мы раслі, і пашыралася беларускамоўная прастора, а тут все в одно упіраецца, што Ютуб створаны так, што калі ты там не пішаш все па-руску, то ён хутчэй за ўсё не будзе цябе прасоўваць. Таму што там, напрыклад, ці трапіш ты ў тренды, залежыць ад таго, як часта людзі будуць цябе там шукаць. Таму што натуральным пошукам Ютуб выдае вельмі шмат, і можна не быць вельмі папулярным каналам, каб сабраць сотні тысяч праглядаў. Там на нашых апошніх відэа гэта таксама бачна. У нас 30 тысяч падпісантаў, хутка 31, але відэа глядзяць там сотні тысяч падпісантаў. То бок гэта все дзякуючы уласным інструментарыям Ютуба, который бачыць, што людзям цікавыя там асобы, з якімі мы гаворым, і ён іх сам аўтаматычна пачынае прасоўваць. Калі б мы гэта рабілі толькі па-беларуску, ён бы не сумяшчаў, што вот чалавек шукае там вот тое самае толькі па-руску, а ў нас вот па-беларуску ён бы мог, ну, яго такі баг бы атрымліваўся, што гэта не тое, што ён шукае. Таму тут вот все взаемазвязана. Дзякую, Настася. Зараз тады хачу перайсці да такога яшчэ пытання. Кірыл, таксама зноў нейкі прагноз запрашваю ад вас. Калі заўтра усе выданні умоўна стануць зноў не экстрэмісцкімі, калі зноў адблакуюць усе сайты, усім журналістам скажуць welcome, вяртайцеся на радзіму, усе палітзняволеныя выходзяць, у тым ліку журналісты, што адбудзецца з беларускай журналістыкай ў наступныя паўгады? Ці будзе гэта нейкі ажыятаж, з'яўлення сотняў новых медыаканалаў, ці мы побачым, як Тутбай зноў воскресне? Ну, безусловно, спасибо за вопрос. Воскреснет Тутбай.
в этом случае, безусловно, воскреснет наша Нива, Куку и многие-многие другие. Собственно говоря, еще в августе, по-моему, 7 десятков было заблокировано, да, и, в общем, они не очень хорошо себя чувствуют с тех пор. Вот, то есть все они воскреснут, появятся ли по этому поводу новые медиа, я, честно говоря, не уверен. Вот, если проводить аналогию не совсем прямую с гитлеровской Германией, да, там, в каком-то смысле был похожий процесс, когда пришел Гитлер, было где-то под 5000 ежедневных изданий, которые, значит, естественно, значит, причем 3% только их контролировала НСДАП. Вот, и условно там лет через 5 осталось только половина этих изданий, а к концу войны осталось от 5000, где-то меньше 1900 с чем-то. Вот, и после того, да, уже как, собственно, победил союз относительно демократических сил и были разделены территории, то даже на советской территории, безусловно, на территории, которую контролировали американцы, британцы и так далее, в Германии мгновенно стали увеличиваться там, в 3, в 4, в 5 раз тиражи, появляться новые газеты и так далее, и так далее. То есть, но люди, мягко говоря, совсем изголодались по информации, да, и по качественной журналистике. Вот, наверное, и вернуться я как-то хотелось бы позитивно смотреть на это. Я думаю, что и вернутся вот все, кто уехали, и все, кто закрылись, и я думаю, что на волне, так сказать, оптимизма появится тоже много новых. Я б додала, увогуле складана уявіць, якой би могла быць беларуская журналістыка, калі б десяткі гадоў нас вот так вот не притискали, не давали развиваться, ставили там барьеры, потому что, ну, например, наша Нива, она ніколі, у нас не было такой ситуации, что нам там все дороги открыты, там, растите, развивайтесь, все у вас будет добро. Не, мы постоянно переодольвали некие там барьеры, там, то нельга было. И мы так по крупицах адваёвали себе там магчимость робить то, спробовать то. То бок уникальная увогуле ситуация, что мы вот таким постоянным тиску неяк вот пашыраліся, росли, развиваліся, захоўвалі, нарощивали там компетенции. И увогуле, что у нас у Беларусі выросла некая якасная журналістыка. Это, в принципе, такі, ну, вялікі прорыв наш. И то, что вот мы захаваемся, и я спадзяюся, что мы захаваемся, мы переживем гэты этап, и пасля вернемся ў Беларусь, я думаю, что это будзе вялікі такі выбух, узрост беларускіх СМИ, потому что это будут новые форматы, новые магчымасці, новые люди. Свобода слова, которые мы там уже давным-давно не могли. Экономику вспомните тоже. У нас рынок рекламы, собственно, с которой в нормальной ситуации должны жить медиа, он такой, мягко говоря, мизерный всегда был, да, и он там 60, 70, 100, 110, 80 миллионов в год. Ну, то есть это такие копейки смешные, на которые, конечно, нормальные редакции, по большому счету, очень сложно содержать. И если вот в эту светлую, значит, Беларусь будущего, которую вы описали, да, вернется и демократия, и вернется эффективное управление государством, то, вероятно, все-таки начнут расти и рекламные бюджеты, и вырастет рекламный рынок, а это, естественно, всегда подстегивает появление новых игроков, подстегивает конкуренцию. Да, это то, что проблема, что белорусские меды никто не разглядал звычайно как бизнес, а просто как геморрой, с которым треба будет змагаться. Треба будет думать, что тебе могут прикрыть, либо могут там закрыть, разгромить, посадить у турму. То бок это постоянно головная боль, и гэтым заўсёды займаліся вельмі адчайныя, самаадданыя, ідэйныя люди. Таму, да, конечно, у журналістыку прыйдуць грошы. Адно, што мне ёсць такое пытанне для мяне, гэта ці зменіцца за гэты час увогуле медыаспажыванне. Напрыклад, взять кейс «Камсамолкі», самой папулярнай беларускай газеты, якую любілі сотні тысяч чалавек, і вот зараз яны пазбаўленыя магчымасці яе чытаць, у іх яе забралі. І што будуць рабіць гэтыя людзі? Там частка пойдзе чытаць у інтэрнэт. Допустим, праз 3 гады вернется «Комсомолка» с 100-тысячными тиражами, ці будзе она потребная гэтым людям, которые уже отвыкли читать просто паперу? Я прошу прощения, через сколько лет?
через сколько лет вернется? Я просто на скидку сказала 3 Дело в том, года. что Не ведаю. не хочу обидеть комсомолку, но, к сожалению, часть аудитории комсомолки, ну и в целом значительная часть аудитории прессы – это люди сильно пожилого возраста. К сожалению, аудитория их и телевидения, она просто натуральным образом вымирает, и вымирает еще и активно благодаря совершенно неадекватной политике, да, связанной с ковидом в стране. Вот поэтому, если вы называете, условно говоря, светлое будущее через год упоминаете, ну, наверное, они быстро вернутся, да, к этому медиапотреблению комсомолки. Если это 5, 6, 7, 8, то и мало того, что и привычка исчезнет, и аудитория целевая тоже, к сожалению, очень сильно поредеет. А от скажіть, що робити у этой світлої будущині з тими, хто хоче читати ці слухати Озаренка? Хай слухають. Хай слухають. Ну, я думаю, им придется слушать его как Брейвика, исключительно из Вельмі важна, каб працавалі законы для ўсіх. То бок тое, што мы бачым зараз, гэта тое, што мы ўсе экстрэмісты, журналісты, а прапагандысты, светлые пушистые, да. Светлые пушистые говорят стихами. Прекрасным хареем і ямам. І гэта катастрофа, тому што правілы, законы не працуюць. То бок гэта сітуацыя, дзе, ну, это той самы прыклад, да, што мы гуляем не па шахматах, не па дошцы, а дошцы па галаве. Вот это тое самае, тое, што зараз з намі адбываецца. Таму хай будзе дазволена ўсё, што будзе ў межах закона. Калі там Озарёнак у межах закона будзе вяшчаць, там, я думаю, што это мала ўпісвае, ну, як бы ўваходзіць у закон, то, што ён там абразамі сыпле, альбо там зневажае, альбо проста няпраўды пра кагосьці гаворыць. Это тое, што мы зараз бачылі шмат, па прыкладзе, колькі няпраўды было ў адносінах да палітвязняў і ўвогуле іх гісторыя, за што іх пасадзілі, калі без суда, без следства, без нічога, людзей на тэлебачанні рабілі там ледзь не тэрарыстамі, так? Без нічога, без аніякіх доказаў. То бок гэта абсалютнае парушэнне закона, відавочнае для всех. Мы же всех. 15 минут назад, 20 минут обсуждали, да, отличие блогерства от медиа, да, вот такие люди, такой контент, во-первых, да, должен, тем не менее, отвечать требованиям законодательства из-за оскорбления, такой журналист должен тоже отвечать, но это чистое блогерство, это вот, ну, не условный Озарёнок, как кто-то другой будет продолжать, значит, писать в телеграм-канале или на ютубе свою какую-то грязь, и у людей останется возможность это читать. Но я абсолютно согласен, конечно, законодательство должно одинаково, строго относиться и к стороне государственных журналистов, и к независимым. Добре, дякую. Мае пытанні скончыліся на гэтым, але ў нас ёсць 2 пытання яшчэ кароткіх ад аўдыторыі, таму, напэўна, задам вось гэтае пытанне. Як незалежным СМІ дастукацца да тых людзей, якія засталіся там, і для якіх не палітычная павестка самая важная, а іх эканамічны стан? Не ведаю, может быть, Кирилл хочет сказать. Спасибо за вопрос. Я, честно говоря, плохо понимаю, что такое достучаться в данном случае. Ведь хорошее издание, оно как бы реагирует на само, да, автоматически, да, если его не давить, не гнобить и так далее, оно само автоматически подстраивается под интересы аудитории. На данный момент, насколько вот мне видится, экономические интересы аудитории, безусловно, есть, но освещение вот этих событий никак не влияет на экономику. Да? То есть мы говорили о том, что государство не то, что не видит обратной связи, да, реальной от жителей, оно не хочет ее видеть. Вот, поэтому пиши об этом, не пиши. Ну, условное зеркало, я думаю, условная наша Нива тоже, да, или там, я не знаю, осталась экономическая газета, вот, пишет про эти вопросы. Тут скорее надо достукиваться, пытаться по-прежнему, да, хоть что-то делать, да, достукиваться не до читателя, простите, ради бога, а все-таки до экономических властей, да, которые вчера, например, выяснилось, что налог на квартиры вводится для того, чтобы люди из деревень не переезжали. Как это вот там срабатывает, да, то есть, ну, обратная связь, нужна обратная связь туда.
Мне здаецца, тут яшчэ можа быць адзін аспект у гэтым пытанні, гэта тое, што ёсць людзі, которые не чытаюць незалежныя СМІ, а хтосьці думае, вот, як вот, прыцягнуць гэтых людзей да праўдзівай інфармацыі, а не там прапаганды. То тут, мне здаецца, СМІ ніяк не вырашыць гэтую праблему, і тут трэба проста кожнаму там са сваімі блізкімі, сваякамі проста размаўляць пра тое, што адбываецца ў іх жыцці, навокал, даваць чытаць якасныя СМІ, каналы, YouTube каналы. То бок проста спрабаваць даносіць максімальнай колькасці людзей, которые знаходзяцца з вами побач, больш праўдзівай і важнай інфармацыі. Калі вы бачыце, што хтосьці не ведае, што там адбываецца насамрэч, то можа быць дзесьці штосьці падказаць, паказаць, распавесці. Дзякую. Возьмем апошняе пытанне. Гучыць так. Я часта слухаю ранішнія эфіры Рэха Масквы і вельмі задаволены фарматам ды якасцю праграмы. Што трэба, каб зрабіць такое ж самае і лепей у Беларуси? Это удивительное, на мой взгляд, уникальное явление, да, когда на Эхе Москвы выступает не только Чичваркин, да, как его бы назвала наша пропаганда беглый, да, но и условно Юлия Латынина, да, которая поливает совершенно искренне и, на мой взгляд, справедливо всю верхушку, олигархат, да, начиная с Путина и заканчивая, значит, всеми его подчиненными, массажистами, поварами и всем прочим. Вот. Каким-то образом, значит, главный редактор умудряется там одной попой сидеть на вот нескольких стульях и поддерживать вот недавно прошедшие, да, и явно сфальсифицированные электронные выборы, да, которые проходили в России, в Думу. Вот. То есть для этого, во-первых, нужны такие люди, как та же Латынина, как тот же, простите, Шендерович, да, как, я не знаю, пускают ли сейчас туда Ходорковский, да, и масса людей, ну, масса, на самом деле очень узкий, ограниченный список людей, у которых вот такая голова, да, у которых совершенно потрясающая речь, у которых энциклопедисты и так далее, и так далее. Безусловно, Беларусь тоже богата талантами, да, и эти таланты можно собрать и что-то подобное сделать. Но на всякий случай напомню, что Эхо Москвы еще и принадлежит Газпромедиа. Да, то есть я не уверен, что это совсем уж самоокупающийся проект. Да. То есть вот если вот эти все факторы сложить, плюс упоминавшаяся вами, да, какая-то адекватная демократическая Беларусь, то, мне кажется, такое радио вполне может быть. Я думаю, што тут найперш пытанне такой дзяржаўнай палітыкі, таму што ў Расіі дазволена вось гэтая нейкая пэўная свабода слова, то бок дзесьці. В 2-3 местах. Ну гэта правильно, потому што людзям трэба дыхаць, людзям трэба паветра, таму што калі ты пастаянна сядзіш пад плінтусам, ну это прорвецца. То бок павінна быць такая аддушына ў людзей, дзе яны могуць вот, да, пачытаць, што там насамрэч кажуць пра Пуціна і пра всіх набліжаных. Так? Это очень узкая аудитория людей, и я как бы восхищен читателям, которые все еще слушают это. Да. То есть это все равно небольшая аудитория. То есть Беларусь это еще более, ну, в смысле, относительно, да, просто относительно размеров страны будет совсем небольшая часть людей. И, повторюсь, это вопрос тоже, ну, в большой степени финансирования. Ну, видимо, там, государством ли, фондом ли, я не знаю, USAID ли почему-то, да, в смысле, американскими фондами какими-то. Ну, і вось зараз, вяртаючыся да беларускай сітуацыі, калі ў нас грамяць камсамолку за тое, што яны проста напісалі матэрыял са сваяком там па гарячай тэме, і іх за гэта ў турму, і разгром рэдакцыі, то, канешне, Рэха Беларусі у бліжэйшы час у Беларусі чакаць не варта, на жаль. Затое у нас з'яўляюцца новыя YouTube-праекты, добра, што ў нас гэта ёсць, і, ў прынцыпе, калі гэта будзе далей развівацца, калісьці гэта вырасце і ў штосьці падобнае, я думаю. Дякую. З вами былі Кирил Волошин, сузаснавальнік Тутбай, Настасія Роуда, дырэктарка нашай Нівы, а з вами таксама я была ў студыі Леся Руднік, і я даследчыца Цэнтра новых ідэй. І сённяшнім мерапрыемствам мы адкрылі нашу трэцюю за гэты год канферэнцыю Reshape 2021.
Калі ласка, сачыце за наступнымі канферэнцыямі, за наступнымі днямі канферэнцыі на нашым YouTube. Для гэтага трэба проста падпісацца на наш YouTube, паставіць лайк, напісаць падзяку Кірылу і Настасі. І таксама можна нас падтрымаць, падпісаўшыся на нашы соцсеткі. І хочацца яшчэ раз падзякаваць вам і спадзяемся, што аналітыка, розныя сінк-тэнкі вас зацікавіць яшчэ больш. І таксама, што вас зацікавіць будучыя нашы мерапрыемствы. Усім дзякуй, да пабачэння. Дякую.